яшчэ рано. Так, спадзяюся, што трансляцыя пайшла, але мы гэта зараз спраўдзім. Так. Тут ёсць. Бачу, Шокерик сёння уже стрыміць, гэта добра. Прыемна бачыць. Тут нема, там заходзім сюды. А дзе я на трансляцыю? Так. Не зразумела, чакай. Тут кажа, што ўжо ідзе трансляцыя, а тут я не бачу яе. А так. Не зразумела, чакай. А вось там уже бачу, добра. Трошки дзіўна, але як ёсць, хай будзем. Усё, мы на месцы. Мы на месцы, так. Працягваем. Апошнім разам, што ў нас было? Апошнім разам мы станавіліся ў горадзе, які называецца Гётесберг, калі не памыляюся, там, дзе штаб-кватэры Вольва. Вось, і ў нас ужо ўзята. Нам трэба толькі зараз даехаць, каб узяць гэтае заданне, узяць груз і давесці яго туды, куды трэба. Вось, і такім чынам мы атрымаем наступнае дасягненне, які называецца Volvo Truck Lava. Вось, гэта ўжо будзе 25-е. Далей мы працягнем з вами адкрываць гарады. Гарады, якія ў нас маюцца ў Балтыцы. Таму што 101 километр, а у нас... Не. Окей. Узята. Я зараз уже не знайду. Калі не памыляюся, там было... Там было 11 гадзін, таму... Чакай, наперад і на горад. Вось сюды. Вось, 11 гадзін. Каб узяць гэтае заданне, таму часу павінна хапаць. Так, зараз уключыць выцірачкі. Добра. І... Чакай. І паедзем спакойна сабе за цягачамі Volvo. Мы таксама яшчэ купілі 2 гаражы, што паднясе наш прыбытак штодзенны. Вось, калі не памыляюся, то нам патрэбна мець 450 000 еўра штодзень, каб атрымаць яшчэ адно дасягненне, якое тычыцца акурат такі гэтай лічбы, так? І, канешне, потым яшчэ паглянем у Steam, каб даведацца, якія дасягненні мы будзем рабіць наступнымі, бо у нас мэта наша галоўная на гэтых страмах, гэта акурат такі выканаць усе 87 дасягненняў. Для гэта, як вы разумееце, патрэбна будзе набываць усе DLC, якія маюцца ў гэтай гульні, амаль усе DLC, якія маюцца ў гэтай гульні. Зноў я перавысіў ліміт хуткасці. Вось, але гэта будзе рабіцца патроху, пакрысе, бо адразу ўсё купіць не хачу, бо ўжо купіў Балтыку з Скандынавіі, і потым толькі зразумеў, што каб атрымаць дасягненне, якое называецца Pathfinder, яна аддалілася гэтая мэта, бо каб яго адкрыць, каб яго атрымаць, трэба адкрыць 100% карты, мапы. Вось, і такім чынам толькі атрымаць. Гэтым мы зоймемся, але пасля таго, як выканаем усе адпаведныя для гэтага DLC Скандынавія і Балтыка. Вось, і потым ужо зоймемся Pathfinder'ом, бо яно будзе вымагаць... Скуда, ён едзе за мной, паглядзіце на яго. Гэты гаўнюк проста едзе за мною.
Уже другий мандат выписал. Крадучийся тигр и стающийся дракон. Натуральный. Ниндзя. Полицейский ниндзя. Вось. Ну, карацей кажучы. Сёння, як вы разумееце, у мяне мета. Гэта просто атрымаць гэты Volvo Truck Lava. Вось, гэта не будзе складана, гэта будзе ўжо 100%. Вось. І менавіта гэтым мы зараз і зумімся пад добрую музыку. Ось, калі што, буду рады любым каментарам, калі вы глядзіце гэта ў запісе. Адразу ж напішыце, ці падабаецца вам музыка, ці падабаецца вам агулам такі фармат. Чаму менавіта Евротрак сімулятор, бо я ўжо неаднойчы расказваў, чаму я гуляю ў Евротрак сімулятор. Мажліва, вам падабаецца гэтая гульня акурат такі па тым самым прычынах, як і мне. Вось. Ну і, дарэчы, што яшчэ тут можна дадаць? Хіба што толькі заткнуцца і спакойна ехаць. Спакойна ехаць адбіраць Volvo. О, чакай, слізка. Не падабаецца мне, канешне, ў дождж ездзіць, бо слізка і вось такі, ведаеце, ватны руль. Ты скіроўваеш куды-небудзь, каб цябе пад'ехаць, павернуць туды, куды трэба, а машына не слухаецца. Дорога адразу нібы маслом намазаная. Так, яшчэ 43 кілометра. Почекай, что так? Ну тут ментов нема, то можно ехать, не? Апошнім разом у пятніцу ми яшчэ так неблага паляталі трошки. Трэба будзе сабе адмеціць, все ж таки у памяці недзе адбіць, што калі на скрыжаванні ты сустракаеш іншы трак, то табе не трэба яго абганяць і аб'язджаць па зелёнцы, так, па траве гэтай, ну як зараз справа, вось, таму што на апошнім стрэмы акурат такі гэта і было даказана. Ну, я не разумею, канешне, але магчыма мы там перакуліліся пару разоў, калі гэта рабілі. Ну так, трошки наклаў сабе ў штаны. Але вельмі адметна і вельмі цікава, чаму пашкоджанні толькі крануліся 9%. Вось, і не так усё кепска для мяне гэта закончылася, безумоўна. Мне нават не прыйшлося вызываць эвакуатар, ну і нешта падобнае. Чакайце, зараз хвілінку кое-што зраблю. Вось. І вяртаемся ўжо. Так, чакаем, пакуль гэта аўтобус стартане. Вось, што ў нас з апошніх навінаў? Гэта, канешне, мяне з утра з раніцы сёння здзівіла, вельмі здзівіла. Але прыемна здзівіла. Кажуць, што Шойгу знялі. І, ну, што гэта як недобры знак. Можа, ўсё ж такі гэта двухгадовая незразумелая сітуацыя, яна нарэшце здвінецца з мёртвакропкі сваёй. Ось. Вельмі спадзяюся, што толькі ў добры бок да вызвалення Украіны. Бо, калі не памыляюся, называюць гэтага чалавека, які заменіў Шойгу на гэтым месцы бухгалтарам. А што можа быць лепш для дрэннай арміі, як не бухгалтар? Ну, канешне, толькі бухгалтар. Вось, спадзяюся, што ў іх атрымаецца добра падлічыць. Нарэшце атрымаецца падлічыць страты на вайне, страты военной тэхніцы, страты бюджэтныя. Карацей кажучы, вайна скончыцца як мага хутчэй. То як не Путін можа яе скончыць у адзін дзень. Толькі гэты гад. Цікавы, конечно, тут склад. Я тут ніколі не быў.
Чекай, вось. І давай. У Таллін мы едзем. Добра, вельмі добра. Гэта вельмі добра. Кароткая дарога, так. Трэба зараз толькі адабраць гэты груз. Вось ён стаіць. Два цягачы зялёных. Слухай, можа гэта маі? Я ж такія сабе купляю заўсёды. Слухайце, ну чаму сонца свеціць і дождж ідзе? Ты, гэта, гульня, ты там разумееш, што ты робіш за надвор'ем дня? Так, оп, готово. Конечно, мы поедем бяспечна. Як же гэта небяспечна будзе? Аккуратненько, каб усе даехалі цэлымі, непашкоджанымі, каб усё было добра. Бяспечна ж. Ой, чакай. Ну трошки так, зачапіўся. Але гэта не лічыцца. Ніхто нічога не бачыў. Поедем. Спадзяюся, ваши выходныя прайшлі вельмі добра, вы правялі іх у добрым асяроддзі з любімай сям'ёй ці з прыяцелямі, сябрамі сваімі, там не ведаю, з сяброўкамі. То як? Але пачатак нядзелі, тыдня у вас стаў пазітыўным, бо выходныя вы правялі таксама пазітыўна і адпачлі. І кулева. Добра, спяшацца нам няма чаго. Калі я добра разумею, мы да сну яшчэ... Так, мы ж да сну паспеем? Спеем ці не, мы да сну даехаць да порту. Так... Слухайце, даволі доўга ехаць. Што ў мяне ёсць такія сумневы. Але давайте вырашаць гэта трохі пазней. Так, бо ў мяне там 978 кіламетраў. Ну, калі не памыляюся, за один раз мы павінны ахапіць каля 700-800 кіламетраў. Так, і мы не павінны стаміцца. Але мы сюды ехалі, калі што, 100 кіламетраў. То бок гэта яшчэ даняць трэба да порту. Ну, калі што, патрэбна будзе прыспяшацца трошкі. Але напрыканцы, там недзе ў сярэдзіне мы пабачым. От калі стомленасць дайдзе да сярэдзіны амаль, што там трэба будзе вырашаць нам. Ці трэба будзе педаль у падлогу ціскаць і ехаць, як шалёным. А? Прыгожа. Ось гэта краявід, ось гэта жыццё ў людзей, так? Спадзяюся, што нехта будзе сёння у нас на трансляцыі онлайн, каб можна было з ім паразмаўляць, гэта мне вельмі цікавіць, таму што і сілаў, і цікавосткі ўжо на пачатку тыдня даволі шмат. Так, выцірачкі трэба выключыць, бо дождж скончыўся. Гульня такая падумала, то ж сонца свеціць, навошта дождж? Вось гэты кіроўца праўду кажа. А я тут і дождж, і сонца ўключыла. Ну, слухайце, так ціхай сапай, марудна, неспешліва. — 80 кілометраў на гадзіну. Я...
Так, калі я не памыляюся, за гэтае заданне у нас не атрымаецца адведаць які-небудзь балтыйскі горад. Вось, але гэта зараз не мае ніякай перавагі, таму што мы выконваем заданне Volvo Trucks Lover. І адсюль ужо і адталкваемся, бо гэта важнейшае. Вось, але калі не памыляюся, ва Эстоніі у нас засталося там адзін горад, які мы не адведалі. Ну, але паглядзім, трэба давесці спачатку наш груз, але потым уже будзем вырашаць, куды мы поедзем, што будзем рабіць, а агулам будзем што-либо рабіць. Таму што, калі не памыляюся, пакуль мы даедзем, то ў нас і грошы скопяцца. Вось зараз уже 570 000 еўра. І можна будзе купіць яшчэ адзін гараж, дадаць да агульнага інкама, так, гэта агульных прыбыткаў, каб дасягненне ў 450 000 еўра на дзень атрымаць. І мажліва, гэтае адно заданне мы толькі зробім, бо, ну, калі так шчыра кажучы, то ў мяне гадзіна ёсць. Не так ужо много часу, не ведаю, ці хопіць там. Можа, толькі на кароткае другое заданне. Вось гэта будзе вельмі зручна, калі там у Талліне, мы зараз у Таллін едзем, у Талліне з'явіцца нейкае заданне, каб адведаць балтыйскі горад, і ён такое будзе каротенькае, там на паўгадзіны якую. Ну, паглядзім, карацей кажучы, ўжо ў Талліне. Jedź prosto. Ой. Угу. Я так і думав. Калі б не захамаваў цалкам, то ён бы у бок мне ўпісаўся. Так заўсёды было. У гэтай гульні NPC яны такія, ведаеце. Звычайна на скрыжаваннях яны нават дарогу саступаюць, але вось калі такая сітуацыя, яны цябе нават не бачаць. Просто у бок табе на і ўсё. Табе мінус грошы, а яны далей сабе едуць. Так, слухайте, у нас так стомленасць нормально хутенько расце, з нормальнай хуткасцю. Жо ложак сіні стала, яшчэ трошки будзе палова. А мы дзе? А мы вось тут яшчэ. Оу, fucking shit. Не, трэба ляцець. Хлопцы, трэба ляцець, інакш мы затрымаемся тут надоўга. Трэба тапку ў падлогу і ляцець. Інакш мы да порту не даедзем заўчасна. І трэба будзе па дарозе недзе спаць, а гэта мне не трэба, не хочацца губляць час.
Бо яшчэ, мажліва, я змагу выканаць сёння адно заданне. Але калі начаваць недзе, то, канешне, гэта адніме нешта трошкі часу. А вось калі ляцець, то всё можа складзецца так, як трэба. Jedź prosto. Опс. Гэта на тым краі. Так. 4500 мінус. Хлопец, ты, можа, куды-небудзь зваліш? Там дзеўчына. Дзеўчына, напрыклад, не зваліць. Так. Иди. Ну вось, 400. Але тут я виноват уже, конечно. Ох, это что такое? Жудасць нейкая справа стаяла, бачылі? Божая мясціны. За нами едзе нейкая белая машина. Спадзяюся, гэта не паліцыя. Але каб была паліцыя, павінна была ўжо штрафаваць. Уже бяжыць за мной з мандатам. А ну, стой! У меня для тебя паперка ёсць. Так, слухайте, не кепска атрымліваецца, уже 690 километров, у нас трошки там подросло. То бок, калі будзе цалкам уся такая трасса, з дзвюх полосаў складацца, то мы нармалёва так і апынемся у нашым порце, куды нам трэба, адкуль трэба стартаваць у Эстонію. То бок мы паспеем усё, як я планую. И, можливо, еще взять другое задание сегодня. Коли что, на выходных у меня нават не было часу ни во что погулять. Я ни Steam не чекал, треба буде гэта зробіць уже пасля стрима. Бо, можливо, там нешта з'явілася цікаве, наприклад, симулятор, Flight Simulator, який я чекаю. Будзе вельмі цікава палётаць на гэтых самалётах. Агулам, слухайце, тэма цікавая тут у Еўропе, калі
я перавёз сваю сям'ю і пачалі мы тут жыць. Гэта вельмі зацікавіла, бо ўжо нават такая думка з'явілася цікавая, каб атрымаць правы на карыстанне лёгкаматорнай авіяцыяй. Вось, каб палятаць. Будзе такое, ведаеце, ну аж трошки мандражыць, ведаеце, такая думка. Цікава, цікава. Гэта будзе вельмі цікава здзейсніць, палятаць, што над Польшчай, што над астатняй Еўропай, цэнтральнай, там ці заходняй. Тыя Швейцарыя пролецець, Аўстрыю, Італію. Вось. Хто там злева пытаўся нас абагнаць, але паглядзеў, як мы кіруем сваёй машынай, і вырашыў, што не трэба пачакаць. Лепей хай ён нешта тут адэкватнае зробіць, а я потым паеду ўжо ўперад. Агулам, а колькі ў мяне паліва, ці хопіць у мяне траціна баку, ці каля таго. А траціна баку... Не, гэта дакладна больш за 600 км. Траціна баку ў мяне гэта прыкладна 1000 км. 1000 км, але тут яшчэ і абшар, які трэба будзе праехаць па моры, так, на пароме. Таму гэта немножко не тая лічба. Дакладна паліва мне хопіць. Вось. А заправку зробім, калі возьмем другое заданне. Дзіўны чувак. Такой амаль абагнаў, а потом такой не. Лепей па хамульцах даць. Пачакаць. Чаго чакаць? Взяў да адстаў. Так, уже 520 километров засталося. Едь просто. Хаця не кепска атрымліваецца, пакуль мяне яшчэ толькі раз аштрафавалі. Тут трэба збросіць, бо я нешта даганяю хуценька. Чорная, а што ты тут робіш, такі ціхаходны? Так, а тут не трэба будзе ўправа, ага. A następnie zjedź Управа. Бо прама гэта не туды, куды мне трэба. Упсала, так. Zjedź w Нацка. prawo. Ці натка.
Оу, якая это. Колькі воды. Завадь, ці як это правильно казаць. Гэта ж не рака, правда? Это нешта іншае. А мы, калі не памыляюся, каля Стокгольма ці дзе? Открываем мапу. Так, слухайце. Але я на пяту даў. Вось гэта хуткасць. Па гэтай шашы так няблага хуткасць ідзе. Сапраўды. То няма куды спяшацца. Мы спакойна зараз даедзем, куды нам трэба. Zjedź w prawo. То я еду, бачу, што нейкія мясціны знакомыя, нібыта я ў Стокгольме. Сапраўды? Так вельмі хуценька дабраліся сюды. А дарэчы, глядзеў хто-небудзь гэта Еўрабачанне, якое сёння учора было? Там фінал ці што быў? Я ўжо не памятаю. Бо калі што, ў гэтым годзе я увогуле не цікавіўся з-за гэтых палітычных разгонаў, асабліва супрацьізраільскіх. Гэта так трошки, ведаеце, кранае, калі выканаўцу асвістваюць толькі за тое, што яна ізраільцянка. Глупства нейкае. Не, канешне, Еўрабачанне ўжо даўно стала палітычным, але каб назбіраць увесь зал, всю залю людзей, якія вось так вот адносяцца да людзей, якія воююць супраць тэрарызму, адкрытай акцыі, ну гэта, ведаеце, такое сабе. То будзе ўлева, направо. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda. Ty czego stał? Зараз уже доедем до парому, там отпашнем на ім, пакуль доедем до Эстонии. Уже на этом, на мапе видать Капельшир. Капельшир.
Назва подобная до британской некой назвы. Przygotuj Капельшир. się do skrętu w lewo. Skręć w lewo, a następnie jedź dalej prosto. Jedź prosto. You made this mess and left me with the pieces. Now I wanna burn all the bridges between us. I can't focus. I can't forget. I've been thinking too much lately. I just need to clear my head. I just need to clear my head. I've been stuck І готово. І ми готові відпочивати. Добре. like I need air. А палдиски, так. Ні, у палдиски нам треба. Przeliczam trasę. You made this mess and left me with the pieces. Уночі приїхали, ну нічого. Нічого страшного. У нас залишилося 107 кілометрів. Can't focus. I can't forget. I've been Зараз ми знайти коротенький путь, коротенький шлях. Одоліємо на своєму траку. Гашу, як вам придатні. І можемо Przygotuj się шукати do skrętu w prawo. другое задання. Skręć w Odwiedzać lewo. який-небудь балтійський город. Чи фінський, наприклад. Він так само лічиться. I just need to clear my head. I just need to. I just need to. I just need to. Jedź prosto. Очень просто. Тут едем прямо. На наступному скрижуванні направо. Skręć w prawo. Just need to clear my head. Can't focus. I can't forget. I've been Так, добре, трошки зачепили бордюр, але це трошки. О, стоять. А хто тут у нас у кустику? А? Хто же тут в музах притаївся? Ой. Пробачте, пальцем зачепив. Jedź prosto. Едем, едем. Trzymaj się lewej strony. Ми у Естонії, а у Естонії нормальовий ліміт 90 км на годину. Це вельми добре. Trzymaj się lewej strony.
Jedź prosto. Tam попереду кольцо. Треба буде спаволіти трошки. Na rondzie Бо на zjedź всій drugi худкості zjazd. ми не впишемося. Zjedź z ronda. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda. Jedź prosto. Тридцять Przygotuj кілометри się do залишилося skrętu w всього. prawo. Skręć w prawo. Так, тишей. Опусти. Так, а потім там хіба що розв'язка. Бо бачиш, що прямо йде дорога, а нам треба трошки правее триматися, щоб з'їхати на цю розв'язку. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Одні склади. Ось цей регіон. Przygotuj się do skrętu w lewo. Склади справа, склади зліва. Skręć w lewo, a następnie skręć w lewo. Skręć w lewo. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Kolejna trasa za nami. Так, Oby приехали. więcej takich. Калі што, прыгадаю, што мы не бяремся за паркоўку, бо досведу мне ўжо хапае, і мы атрымалі ў Volvo Truck Lover. Добра. Добра. Таму зараз мы ідзем. Урачыста так.
И меняем 24 на 25. И у нас открыто торговое досягнение. Ой, пробачте, будь ласка. Випадково кранувся мікрофону. Так, ну у нас максимум година есть, так, давайте зараз проверим, что у нас по рынку працы. Нам потребен Таллин. Так, Таллин. Ось тут він. І нам потрібно... Ага, конечно. Ты ще сюди, ось. Добре задання, слухайте, 63 тисячі, це вельми добре, але... Чекай. Польща, Німеччина, Ставангер, це не то. У Вільнюсі ми були, у нас залишилося тільки у Литві, по невіжесі Межикей. Ага. У Латвії ризикне, а у Естонії нічого нема. Фінляндія, Порі, Олкілвото. Так, тому ми промотуємо. Мальмі, Вільнюс, Мец, Гетеборг, Псков, Гнітікавець, Білосток, Ліншепінг, Пекше. Мальмі, Ризикне. А ось у Ризикне ми і поїдемо. Ха! До роботи. До роботи? Нової траси. Воу, 100 километров, это до груза ехать столько. Поехали, худшей. Нам треба тогда спешаться. Skręć w lewo. Возьмем той груз, отвезем куда треба и викреслим один город, який треба буде відвідати нам у Балтиці. Przygotuj się do skrętu Так, w prawo. але ж гэта, конечно, адымае часу. 100 километров, гэта каля 10 хвілін треба будзе реальных нам добираться. Треба спешаться. Skręć w prawo. Не хочется вельмі доўга выконваць усё гэтыя справы. Поэтому худенько стараемся, худенько. Skręć w prawo. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Так, трошки потерпим. Ось сюди і сюди. От, чуть-чуть. Що я амаль не уписався в гэтага шэбзіка. Так, а тут треба у левым боку быць, так? Trzymaj się lewej Aha. strony, a następnie Ну skręć w что lewo. ты тут будешь робить, ну? Ой. Это блокование колесов. Skręć w lewo. Я еду стоять. Realize there must be more to life than this. Reaching for the stars, traveling so far. Dragonfly. Так, Jedź prosto. ну едем. Едем просто 120 километров на годину. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda. Ще одне коло. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda. I get scared. Just
I run away. Reaching for the stars, Jedź prosto. traveling so far, like a dragonfly. Keep your secrets there, keep them everywhere. Just you and I run away. Trzymaj się lewej strony. А, мы трошки вертаемся назад. Мы отсюда приехали. Trzymaj się lewej strony. Here we are, a million stars floating over our heads. Beating hearts, falling apart, staying Право, так? Право бок, не тут. baby will fall. Trzymaj się prawej strony, Troszkę a dalej. następnie skręć w prawo. Paradise is found. Skręć w prawo. Добре, чекаем. Чекаем, покуль светлофор нам скажет, что можно ехать. Потому что мы уже на месте, 4 километра засталось всего. Так, и треба заправиться будем. Угу. По дорожце недзе там знайсці паліўную станцию и заправиться. Skręć w prawo. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. We could be flying freely, To była miła przejażdżka. safe and sound, no one around, say the word. Хутенько треба будзе даехаць, бо гэта хуткасна замова у нас. Хуткасны заказ. I'll go dancing down. Paradise is found. Так. Чекай. Wybrano Dobra. podróże. Поехали. У нас 500 километров. О, вельмі добра. Слухайте, вельмі добра ўсё складваецца. Skręć w prawo. Як і хацелася на пачатку. Атрымаць одно дасягненне і адведаць яшчэ адзін горад. Ну, лепшага было не пажадаць зараз. Усё так склалася вельмі акуратна, вельмі урачыста. Przygotuj się do skrętu w lewo. Яшчэ по прыезду у Рызыкны возьмем ды купім гараж. Skręć w lewo, a następnie skręć w lewo. То бок максімальную выдачу зробім ад аднаго стрыма. Skręć w lewo. Чекаем на светлофор. Опс. Ехали. Треба толькі заправіцца по дорозі. Зараз погляжу на мапу, дзе там можна будзе заправіцца. Так, тут нема нічога, доўга, нема. Вузенькая дорога, і на вузенькай дарозе там будзе одна, потым другая, ізноў жа на баку іншым. Ну, лепей на першым жа з'ездзе і заправіцца. Trzymaj się lewej strony.
Trzymaj się lewej strony. Так, не спешаемся. Едем более-менее аккуратнее. Так, трошки захутенько. Jedź prosto. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda. Добрая идея. Ну, приємно, коли 90 км ліміт. Особливо по таких дорогах. Ось зараз вона ще широка, а потім, пам'ятаєте, там по мапі вона звужається. І более за 90 км немає ніякого сенсу вже летіти. Але ліміт повинен бути такий самий. Тобто можеш дозволити собі не летіти? Я про гульню зараз, я не про реальне життя. Коли що, ніколи так у реальному житті не робите. Так, треба вліво. Зараз подожми. Чекай, що хамується? Хто там уже хамує? Кому тут тяжко їхати? Ну, уже зовсім марудно, слухайте, 90 км на годину, а ми тут тягнемося як мурашки ніякі, ведаєте, такі один за одним. Нехто там хамує упереді ці головою, ці колами, а ми тут повинні усі тягнутися за їм, ніби поломане. А ось і заправка. Ось і палівна станція з лівого боку. І вона що тут ніде у населеному пункті, не? Чекай. Скільки тут буде? Ліміт Jedź prosto. 50. Ага. Так,
Зразумела, тут трэба будзе разварочвацца. Ну окей. Нават з двух бакоў зоны адпачынку, і тут на пачатку, і там у канцы, як паказвае мапа. Так, спыняемся. Трэба выключыць двигатель, рухавік і заправляцца. И 580-600 литров уже. Ну, почвара ненасытная. 850 литров. Так. Можно? И тут можно. Тихо, тихо, тихо. Ось так. Ну все. Наступний припинок у ризикне. Засталося 350 километров. Гэта вельмі радуе. Ну не, ну 70 гэта не. 90. Давай 90. Это ж роўная дорога. Паглядзі. Ты не бачыш, ну во што тебе 70. Вот тут базу много, ці там скажаванне ўперадзе. Ну так і раскажаваннем стаў 70, а не тут. Что, сапраўды трэба 70 ехаць увесь гэты час? Не, уже 90, дзякуй Богу. Jedź prosto. Паперадзе Тарту, але нам у Тарту не трэба. Тарту, калі не памыляюся, гэта мяжа з Расіяй, так? Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda. Рингти. Рингти. Ніяк так читається, мабуть. Так. Коло проехать. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda. А что, это местечко некое? А нет, это только коло было 50 километров на годину, зараз знову 90, а там знову коло по мапі гляжу. І бачу коло наступне. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Так, добре. У нас уже 830 тисяч євро. Цікаво, а кольки у нас уже щоденний доход? Zjedź z ronda. Щоденний прибуток, який у нас? Зараз, коли доїдемо уже до Ризикне, то там і поглядимо. Бо не зовсім зрозуміло. 300 кілометрів зосталося вже. Слухайте, але тут усіляких скрижувань, уколів, на що стільки? Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda. — 90.
О, прывітанне, нехта завітаў на стрым, прывітанне табе. Калі не цяжка, напішы нешта у чатик нейкае паведамленне, каб я ведаў, што ты не бот. Бо, слухай, ужо некалькі стрымаў так было, што нехта заходзіць, а потым YouTube паказвае, што сядзіце, насамрэч нікога няма. Я тут балакаю, потым уже разумею, што сам сабою. Але слухай, што ў дачыненні да паведамленняў, памятай, што затрымка дэфолтная па ABS ідзе, то яна складае там каля 20 секунд. Калі што, мы зараз едзем у Латвію, у наступны горад, які ў нас трэба выведаць. Так, мы ў ім яшчэ ні разу не былі. Вось, і як ты бачыш, у версіі там напісана, што у нас усяго засталося 7 гарадоў, то бок застанецца ўжо 5. Тьфу, 6, прабач. Так, вось патрохі мы гэтае дасягненне і зробім. Не надта хутка трэба ехаць, бо зараз такія павароты, што можна і вылецець. Вай, спяшайся. Дзякуй Богу, праехалі. Эх, на жаль, у чаце нічога не з'яўляецца. Калі не памыляюся, 20 секунд уже прайшло. Ну, добра, пад добрую музыку можна і так даехаць. Трошки сам з сабою пагутарыць, нешта пад нос сабе памармытаць. Але ўжо калі гэта хто і слухае, то хай слухае. Калі так табе зручнее, то няхай так і будзе. Спадзяюся, што ты завітаў на гэты стрым, бо пабачыў пагоню. Мою родную пагоню разам з украінскім трызубам. Вось. І таксама, як і я, падтрымліваеш вольных беларусаў і Украіну у гэтыя цяжкія часы, якія сёння ў нас маюцца. Але, я спадзяюся, вельмі хутка скончыцца. Przygotуйся до skrętu w prawo. Сённяшняя навіна, якая з'явілася ў медыа, што Шойгу знялі са свайго месца. Кім ён там быў? Міністрам военных справ, ці як там гэта называецца? Міністр вооруженных сил. Так. Можа і так, а можа і не, халера яго ведае. Але тое, што Шойгу змянілі, і ён зараз пайшоў ужо, як кажа Кац, на пенсію, то гэта добрая навіна ва ўсялякім разе. Спадзяюся, яны там з новым складам сваім пачнуць красці у 2-3 разы больш, чым раней, і трымаецца перамагчы ў гэтай вайне. Так, у нас ужо і стомленасць, ведаеце, так падышла да максімальных амаль значэнняў. То бок, ага, вось гэты влог, гэта ж акурат мяжа Эстоніі з Латвіяй, добра. То бок мы ўжо набліжаемся, уже 200 кіламетраў засталося. Ну, павінна хапіць, мне не патрэбна нават ляцець, каб выканаць гэтае заданне заўчасна. А ўжо адпачнем там, у Рэзыкне. Можа там нават будуць нейкія там пытальнікі ці што-небудзь цікавостак, якія можна пафоткаць. То яго ведаем. Калі YouTube не падманвае і глядач глядзіць усё яшчэ стрым, то прашу, пастаў падабаўку, падпішыся на канал.
Завітай, калі ласачка, на супольнасць. Там для цябе ёсць добрая навіна па розыгрышы. То бок, не абмяні сваё шчасце. А атрымаю ўзнагароду па выніку. Push me down to the ground. Goes around, comes around. You won't put the flame out. You can't get to me. Say what you wanna say. Or take it all away. But I'm here to Так, stay. нейкія вірэсі. And there is no barricade Jedź prosto. that I can tear away. Shoot me down, we'll fire away, away. But I'm a heavyweight. I'm a heavyweight. I'm a heavyweight. I'm a heavyweight. А дарэчы, чаму не павесіць паведамленне тут на галоўным экране, бо калі людзі бачаць, то слухай, ну так, трэба нейкую гіфку зрабіць і павесці яе сюды, каб не гаварыць кожнаму, Trzymaj się калі prawej strony. калі хто завітае да стрыму, каб ён зайшоўшы бачыў яе вось там недзе ў левым баку, не, у левым куце, унізе. Каб адразу зайшоў на стрым, такой, опа, а на канале хутка будзе розыгрыш. Na rondzie Trzeba zjedź podpisać. przed zjazdem. Трэба будзе зрабіць, так. Трэба будзе зрабіць, мажліва, нават сёння. У мяне ёсць час для такіх справаў. Мажліва, нават сёння зраблю гэткую гіфку. Zjedź z ronda. Jedź prosto. І ўжо заўтра, магчыма, яна з'явіцца на канале. Паглядзім, трошкі пачакаем яшчэ. Трэба не адвяртаць увагі і выканаць гэтае заданне. Зменшыць колькасць гарадоў з 7 на 6. Добра, кончыць стрым. Потым заняцца ўжо гіфкай. Так, занадта хутка. Калі што, вось я не памятаю, я ўжо даўно не глядзеў прамыя страмы на мабільным тэлефоне, і там ёсць нейкая магчымасць лёгка так пісаць каментары, бо я тут прашу заўсёды ўсіх, хто завітвае на стрым, але мажліва гэтыя людзі заходзяць акурат такі з мабільнага усталявання нейкага, таму не так гэта ўжо і лёгка, як мне падаецца. Але ўсё роўна, па статыстыцы будзе бачна, ці чалавек застаўся на стрэме, ці не. Ось. Бо апошнім часам паказвала, што не заставаліся, то бок завіталі там на хвілінку другую ды пайшлі сабе. Мажліва, іх пужала беларуская мова. Я туды яшчэ пераканаўся, што трэба неяк там на стрымы гэтым, на інтра. Не на інтра, на плашцы, якую бачаць карыстальнікі Ютуба у выдачы, каб там было адзначана, што стрым не прост, па-першае, і напісана не расійскай мовай, а па-другое, каб пагоня была, трызуб быў, каб было адразу ўсё зразумела, што аб чым, аб кім і для каго. Ой, бачце, зноў увага адхілілася трошкі. І адразу цягач не туды паехаў. Так, у нас ужо амаль што скончылася стаміна. Але і засталося 80 кіламетраў. Тут ужо няма чаго перажываць. Добра ўсё складваецца. Нагадаю, што сёння я планаваў толькі атрымаць Volvo Truck Lava дасягненнем, так, 25 ўжо. Але застаўся час, бо мы гэта хуценька зрабілі, там прыспешыліся, ўсё так склалася вельмі добра. То можна было выканаць яшчэ адно заданне, і тут аказалася, што яно гэтае заданне
вядзе нас у горад, у якім мы ніколі не былі. То бок прям джекпот сёння ў нас атрымаўся і наблізіліся да яшчэ адно дасягнення, якое не з'яўляецца лёгкім, да, каб адкрыць усе гэтыя гарады балтыйскія. Дык яшчэ і трошкі грошай зарабілі, і дасягнення зрабілі, ну, працей кажучы, прыемна. Сёння добры стрым атрымаўся. Я б сказал, не той, каб добры, але вельмі такі карысны, так? Плодавіты. О, лепей сказаць плодавіты. Ой, баба там раве. Так, куды ён паедзе, налево ці направо? Бо абганяць тут няма сэнсу, трэба пачакаць. Ай, гэта кола. Неважно ўжо. Ой, пазяхай, як салодка. А вось ужо і наша мета. Там флажок стаіць. Сцяжок. Сцяг. Як правильно все ж таки будзе? Сцяг нацыянальны. Сцяг гэта пагоня, гэта бел-чырвона-белы сцяг. А там чырвоная крапка, ануча. Чырвоная ануча няхай будзе, як савецкі прапар. Як савецкая ануча. Няхай так. Вау, мы ўжо пачырванелі. Трэба трошки паспяшаць. Трэба аддаць гэты груз і паглядзець, дзе тут можна адпачыць. Бачу ўжо паліўную станцыю на прамкі будзе. Але па горадзе я нічога не бачу. Ніякіх пытальнікаў, ніякіх зонаў. Ой-ой-ой, ага, там ужо ёсць паліўная станцыя таксама. Так, можа там будзе месца для адпачынку. Так. Ось так. Рызыкне. Ай, я вітаю рызыкне. Як прыемна. Прыемна, што мяне вітаюць. Прыемна, што я магу павітаць некага. Jedź prosto. Чакай. Ось тут добра. Przygotuj się Następny. do skrętu w lewo. Наступны паварот уже можна ехаць. Некі такі малы горад, як я бачу, так? Што мне Ліду нагадвае. Падобны трошки. І вось мы на месцы. Прыехалі. Так, як заўсёды мы нічога не берам. Просто аддаем груз. Глядзім вынікі, бо досвед мне не патрэбен. Так, адразу мяняем колькасць гарадоў на нашым лічыльнікі. У налады засталося 6 гарадоў. А якая прыемная лічба, 6. Чаму прыемная? Таму што яна менш за 7. Гэта адзінае, што мяне радуе. Так, тут у нас, ага, тут прыйдзецца ўперад трошки ехаць. І тут разворошвацца. Так. Ось так. Так, і зараз на паліўную станцыю адпачываць. Ой, мы ўжо чырвоныя, нам ужо трэба. І вось сюды, так. Вось тут. Вось з гэтага боку можна адпачываць, як? О, ёсць такое. Спыняемся. Зупыніваем рухавік. І адпачываем. Добра. Што мы зараз робім? Мы зараз паглядзім яшчэ на мапу.
Рызыкны, так, рызыкны. Тут у нас что? Тут мяжа з Расіяй. Ага, ну і тут няма ніякіх пытальнікаў, таму папросту купляем гараж. Так, у нас грошы ёсць, 990 тысяч. Купляем гараж. Так, а дзе ж купіць? Вось каб нехта быў на стрымы, то, канешне б ён мне падказаў, дзе ж мне купіць гэты гараж зараз. Вось, але я сабе што? Што я сабе уяўляю? Па-першае, у мяне ёсць Фінляндыя адзін, у Эстонія адзін, у Літве нават ёсць, у Расіі не буду набываць. А яны без маіх гаражоў ніяк там жывуць. Так, у меня засталася Нідерланды, Данія, Німеччына. Можна і там купіць, а можна і ў Літве, напрыклад, слухайце. Чаму не? Мне Літва падабаецца як краіна, я б тут купіў. Да, агулам везде б купіў. Ну што, ніхто не напіша? Мажліва, ніхто не напіша. Што ў такім разе мы будзем рабіць? А мы зараз давайте глянем статыстыку, дзе ў мяне больш за ўсё прыбыткі. Вроцлаў, калі што, гэта мой родны гараж, таму яго не вылічваем. Шчэцін, тут 5 чалавек, таксама не вылічваем, але 31 тысяча, гэта вельмі карысна, гэта вельмі добра. Гэта азначае, што нават можа лепш паляпшаць гаражы, ніж купляць новыя. Бо 6, 8, боже. А вось 11 у Варшаве. Добра. 12 у Беластоку. Слухайце. У меня так нормально Польшча приносіць. А ну-ка ў Польшчу. Дзе там гараж? Ці у мяне ёсць яшчэ нешта ў Польшчы не адкрыта? Не. А таму мы будзем проста паляпшаць, я так лічу. Бярэм Варшаву, алё. Ага, зараз. Так, бярэм Варшаву і проста будзем паляпшаць гаражы. Сюды. Мадэрнізаваць. Так. Так, кажу. Эй! А, мяне пераносіць, адраду ж тэлепорт. А навошта так рабіць? Дык я ж хацеў не застацца на месцы. Навошта мне туды в гэту Варшаву? Я не хацеў. Ну, добра, і што? Ну, вось добрая Варшава, прыгожая. Я ж не сумнеюся ў гэта, навошта мне не паказваць? Я згоды сваёй не даваў на тэлепорт. Ой, якая дрэнная кат-сцэна. Ну, добра, ўжо, добра. А, калі другі ўзровень, то ў мяне там нават... Так. Зараз у агенцыю і трэба найняць кіроўцаў. Дзеўчына. Две дзеўчыны. Туды, вось у Варшаву. Так, і другая таксама дзеўчына. Што гэта такое? Вось. Другая дзеўчына. Так, і зараз купім ім... Купім ім што? Купім ім... з аўтасалону? Не, давай глянем тут. Тут нешта... Ой, кепскае нешта. 107 тысяч за ман? Нет, я новый столькі каштую. Навошта ён мне? Не, гэты цэннік мне не падабаецца. Так, Варшава. О, Варшава, Мерседес ёсць, всё. Во. Новы цягач. Сюды. Так, і зноўку. На белых Мерседесах дзеўчыны будуць катацца, ну. Добра, вось. І яшчэ трэба купіць прычэпы. Але якія? Прычэпы? Да, металловая подлога. Цистерны нахер не нужны. Низкорамник. Подвойная.
О, а чаму не? Подвое. Калера его ведае 100%. Боковые двери. Ну, давайте один купим такие. О. Зберігати підшип у Данії, Фінляндії, Іспанії. А чому так? А ось гэта дзіва. Ага. Уявіть собі тільки. Добре, давай звичайне в таким разі. Звичайне 2 причепи. Так, так. І знову сюди. Ось так, добре. Зараз там 5 чоловік і 5 причепів. А колькі грошей? 583 тисячі. Ми укомплектували усе, а тому... А чому б не купити ще один гараж? Давайте мы с вами аккурат же отрымается, ну, полепшить один гараж, так. Так, там был у нас Варшава, а зараз еще мы Таллин, Варшаву. Мы полепшили 5 з 5, добре. Что еще? 12, Белосток. Ну, на мой погляд, невероятно. Ось так зробим. Так, полепшим. Ну і гэтая кат-сцена, зноwu тая самая кат-сцена будзе, так? Ну давай уже, ну працуй хутчэй. Ой, доўга неяк загрузка ідзе. О. Слухайте, вельмі падабаецца Белосток. Вось вы бачылі зараз касцёл, ён такі неверагодны, бо ёсць кропка ў Беластоку, калі за яго, за гэты касцёл сядае сонца. Вау, мяне столькі ёсць фотак з гэтым, просто неверагоднае відовішча. Калі што, завітвайце ў Беласток, тут яшчэ паглядзець. Вельмі добры горад. Так, па-перше, кадровая агенція. Так, дзяўчын нема на першай старонцы, ну і з імі. Так, таму мужики. Эй, сюды. Вось, і тебе таксама сюды. Ай, штосьці у мяне гэтыя рукі нязграбныя. Так, і таму аўтасалон. Чого тут не будем вымысляць. Аўтасалон, Мерседес. Ну, дзяўчыны у нас на белой і хлопцы няхай таксама на белой. Я думаю, хлопцы не побрезгуюць. Хто б не хацеў на белом Мерседесе катацца, а? Хлопцы ёсць. Так, і зараз прычэпы купіць 2 штукі. Таксама ў Беласток. Ёсць. І другі таксама ёсць. Так, добра. Такім чынам, што у нас ёсць? Трэба адкрыць спіс гаражоў. У нас на сённяшні дзень 297 тысяч еўра. Калі не памыляюся, сённяшнія нашы дзеянні па паляпшэнню гаражоў, яны нам прынесуць дадаткова яшчэ каля 20, мажліва 30 тысяч еўра. Гэта вельмі добра, таму што мы набліжаемся да 450 тысяч прыбытку штодзень. А нам нужно 450. І тады мы атрымаем наступнае дасягненне. Наступнае дасягненне, якое называецца, калі што. Зараз павінен у вас з'явіцца гэты Steam, сторонка Steam. Итак, мы идем вниз. У нас 450 тысяч евро. 450 тысяч евро. Так, калі не памыляюсь, яно было фіолетавае такое, ведаеце, бэзовый цвет. Пабачце колер.
бэзавы колер такі быў, там напісана 450 000 еўра. Уже донизу долистали. Так, нема. Вот этот Pathfinder. Это будет более. Так. Сицилия не, Big Brother не. Восемь. Swimming in Success. Плавание у поспеху. Вось так гэта будзе называцца. Ну, калі што, на гэта будзе патрэбна яшчэ каля 20 гаражоў. То бок, калі мы за адзін стрым можам сябе дазволіць адзін гараж, калі не памыляюся, праз некаторы час гэта будзе 2 гаражы, то бок хутенька ўсё ж такі мы яго дасягнем, мажліва, на гэтым тыдні. Ну, калі так падумаць. Мажліва, на гэтым тыдню, нейкую пятніцу там, ці адкладзецца да панядзелка. Все ж такі мы гэта атрымаем. Што ў нас пасля будзе Baltic Tourista? Baltic Tourist. Мы скончым і пачнем рабіць некаторыя такія дасягненні, якія патрабуюць у нас гэтага дапаўнення, якое ўзяў сабе папутна. Мы будем выконваць Pathfinder. Нам трэба будзе зрабіць па асобных краінах 100%, каб разумець. Усё ж такі, што гульня патрабуе, каб атрымаць 100% веткі дарогі. То бок, асноўнае пытанне, на якое яшчэ ў мяне няма адказа, гэта ці патрэбна будзе адкрываць усе дарогі, усе завулачкі, усе развязачкі, бо калі вы заўважылі, мы едзем па развязцы, і не ўсе шляхі на гэтай развязцы не адкрываюцца адразу, то бок становяцца жоўтымі замест шэрых. Вось, і калі на прыкладзе адной краіны, я зараз яшчэ не ведаю якой, але хутчэй за ўсё гэта будуць Нідерланды, бо гэта з старога, так, з першаснай крыніцы, то бок з арыгінальнай гульні, якая проста усталявана са Steam. І там я заўважыў, што калі прыязджаеш па развязцы, то жоўты становіцца толькі твой шлях, па якому ты едзеш. Усе астатнія дарогі не становяцца. А вось, напрыклад, калі едзеш па Літве, то заязджае на развязку, то адразу ўся развязка становіцца жоўтая. Таму мы на прыкладзе Нідерландаў, мажліва, Бельгіі, вось паглядзім, дзе там у нас больш шляхоў адкрыта. Вось зараз мы вось сюды зойдзем. Вось, бачце, у нас Аўстрыя 69% дарог адкрыта, мажліва Аўстрыя, чаму не? У Брытаніі 80% таксама, гэта ўсё мапа з арыгінальнай гульні. Данія не, Эстонія не, Люксембург 91,74. Вось, на прыкладзе Люксембургу мы будзем гэта рабіць. Мы будем гэта рабіць на прыкладзе Люксембургу, і калі што, ён у нас тут недзе павінен быць, так? Дюссельдорф, Роттердам, божух, на адзе гэты Люксембург. Леш, 8. І што гэта нам кажа? Вось яна, Люксембург. І у нас тут дзве вулачкі, вось гэта, і вось гэта, і вось гэта. То іх можна будзе адкрыць і зразумець, ці патрэбна адкрываць у такім разе базы. Таму што вось, тут у нас не паліўная, тут у нас гараж, потым тут у нас грузы, і здесь якісьці тут закуточак. Будзе зразумела, ці патрэбна яго адкрываць. Ці толькі вось гэтыя вось дарожкі. Потым трэба будзе нейкую большую краіну ўзяць, дзе было б развязкі якія-небудзь. Норвегія не, Нідерланды 54, Аўстрыя 69. Вось больш падаецца, што гэта будзе Аўстрыя. Вось Аўстрыя, дзе яна Аўстрыя? Інсбрук, калі не памыляюся, так. Вось гэта Аўстрыя. Вось яна, тут у нас дарога, вось, бачыце, тут па развязцы едзеш, і яна не становіцца жоўтая ўся, вось. Вельмі красамоўны кавалак трасы, так, вось гэтая дарожка адзіная такая.
яна шэра засталася. Вось. І базы мы зразумеем на прыкладзе Люксембургу, а вот развязцы мы зразумеем на прыкладзе Аўстрыі. Добра, спадзяюся, хуценька мы з усім гэтым разбіраемся. Яшчэ што б хацеў, мажліва, гэта я ўжо па-за стромам зраблю. Так, я выпішу сабе ўсе гэтыя дасягненні, якія маюць дачыненне да таго DLC, якое у мяне ёсць зараз, якія мы будзем выконваць ужо на шляху да атрымання 100%. Вось, і тым не менш. Калі што, дзякую вам вялікі за ўвагу, дзякую вам вялікі, што завіталі на мой стрым, дзякую за вашы падабайкі. Калі ласка, адведайце супольнасць, у якой ёсць усе умовы розыгрышу. Вось, як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. І пакуль. Пабачымся праз некаторы час. You're always stuck in my head, you know I can't forget it. I try to move